Так далёка не залятаў нават Александр Лукашенко. Прадстаўнікі аб'яднанага пераходнага кабінету на чале са Святланою Ціхановскую з афіцыйным візітам наведалі Аўстралію і Новую Зеландыю. Дэлегацыя прабыла там з 3 до 7 лістапада. Сустракаліся з прэм'ер-міністрам, з міністркай замежных спраў, з спікерам парламенту, таксама са шматлікімі палітыкамі і арганізацыямі. Вельмі важна для мяне, каб кола сяброў дэмакратычнай Беларусі пашыралася і выходзіла далёка за межы Еўропы. На сустрэчах у Аўстраліі і Новай Зеландыі прадстаўнікі АПК абмяркоўвалі падтрыманне Беларусі і Украіны, санкцыі супраць Расіі і рэжыму Лукашэнкі, а таксама дапамогу незалежным беларускім медыям, рэпрэсаваным беларусам і нават рэабілітацыю беларускіх добраахвотнікаў. А галоўны вынік гэта, канешне, тое, што мы прыўнеслі Беларусь у аўстралійскую повестку дня. Краіна вялікіх магчымасцей. Нулявая залежнасць ад Расіі, дэмакратычная краіна, шануюць каштоўнасці і могуць быць добрым хаўруснікам для Беларусі. Паводле Анатолія Лябедзькі, у парламенце Аўстраліі быў закладзены добры падмурак для стварэння групы за дэмакратычную Беларусь.